Матильда. Блишиний цирк. Авторок 11-го. Гляжу з раніці на календар. І бачу, настала попяльцовая середа. Не здарма я налічиться недобрий. На папялец усе куры ходзяць, на сметніцу за гумно. А за гэтым сваім корпаннем забыліся зачыніць веснічкі на двор. А тут якраз ішоў міма адзін сабака-туляга. Панюхаў і скіраваў да барыка. Што ты за вартавы? Храпеш сабе, усе куры паўцякалі. Гэта ўхіленне ад службовых абавязкаў. Куры ўжо вярнуліся, і барык падумаў, што ўсё ў парадку. Але ён памыляўся. Чужы сабака тым часам жэр дзве ягоныя крывянкі і палову ліверкі, якія барык учора выпрасіў на масленічным карнавалі. Пасля чаго гэты чужы сабака заняў ягоную буду. Яким правом ты залез у мой дом? Правом мацнейшага. Наш барык да боек не схильны. Спадарыня Матильда, гэта самая паскудная серада ў маім жыцці. Я паклікала яго ў хату і прапанавала пажыць у мяне нейкі час. Па вячэры ён стуліўся ў клубок каля печкі. Не турбуйцеся за мяне, я вам замінаць не буду. Ха, абяцанкі-цацанкі. Барык хроп, як старая іржавая піла. Але гэта было яшчэ не самае горшае. Добрый день. У яго быў поўны кажух блох. Я не ведала, спадару барык, што вы жывяце не адзін. Прашу прабачэння, заўтра ж набуду шампунь супраць блох. Тады мусім канец. Спадару барык, блохі таксама жывыя істоты. Патруціць іх якой хіміяй гэта не выйсце. Але што мне з імі рабіць? Іх трэба перавыхаваць. Спадарычны, няма большай ганьбы за жыццё паразітаў. Вам варта жыць з спадаром барыкам у сімбіёзе, а не ссаць з яго апошнюю кроў. Спадарыня Матильда, гэта не так проста. Думаеце, нам самім такое жыццё даспадобы? Дзяўчаты, вы ж славіцеся тым, як умееце скакаць. Чаму вам не зрабіць на гэтым кар'еру? Няўжо вы ніколі не чулі пра блышыны цырк? Спадар барык будзе вазіць вас па свеце, на кожным месцы вы будзеце скакаць вышэй сваёй галавы, каб зарабіць яму і сабе на жыццё. Гэта блох натхніла. Мы зараз жа пачалі трэніроўку. Я выбрала ім бадзёрую цыркавую музыку, а барык уключаў нам магнітафон. Дзяўчаты, разам мы заваюем свет. Можам паехаць проста ў Лас-Вегас. Калі яны гэта чулі, то скакалі на 1,20 м. Вось яно, блышынае шчасце. Але з'явілася сур'ёзная праблема. Харчаванне. Цяпер, калі барак быў іхным кампаньёнам, кусаць яго яны не маглі. Я паслала яго ў краму. Ён вярнуўся з бляшанкай крывянога зельцу, прынёс 100 грамаў студня і крывавы біфштэкс. Але блохам гэта не смакавала. Пайшла я ў краму сама. Мне прыглянулася бутэлька з надпісам «Бычыная кроў». Вось яна ім прыйшлася да душы.
Я ж не ведала, что это червоное вино. Блохи так усходились, что стримать их было немагчимо. Барик уключил магнитофон на полную гучность. Хопить! У таким грукоте спать немагчимо. Зараз же выключите, а то усих разорву, пярун на вас. Убачивши гэтага дворняка, блохи переглянулися и элегантными скачками, я налічила 4 тройных сальта, зенікли у ягонай поусті. Собака почав скуголіць, і кулей вылетів за порог. От того часу мы его и не бачили, як и блох. Не шанцує вам, спадару Барик, а могли б целый свет обвандровать. Я про гэта не шкадую. Няма лепшей речи, як дома на печи. Шкада. А могла быть усясветная сенсация. Переклад Макс Шчур. Текст читала Руся Шукюрова.